Галоўныя зімовыя святы ўжо мінулі, але людзі, нягледзячы на гэта, не раз будуць успамінаць тых, ад каго ўвесь год чакаюць цудаў і падарункаў. У амерыканцаў гэта Санта-Клаус. У французаў – П'ер Наэль. У славакаў – Дзед Яжыжак. Ёлупукі у фінаў. У славян – Дзед Мароз. Традыцыі адораваць дзяцей на каляды з'явілася вельмі даўно. Прыняцем хрысціянства, да, і ў каталікоў, у праваслаўных, вось вобраз Мікалая Цудатворцы, святога, які дапамагаў заўсёды людзям у самых розных патрэбах, і менавіта ён пачаў з яго, вось гэты звычай пачаўся адорваць дзяцей на святы, да, укладаць ім, напрыклад, у панчохі ці пад падушку падарунак. У беларусаў існавала боства зімы і марозу – Зюзя. Нашы продкі ўяўлялі яго ў выглядзе старога дзеда невысокага росту, які апранаецца ў белы кажух і часта ходзіць босым. У руках Зюзі заўсёды трымае жалезную булаву. Жыве ён, лічыцца, ў лесе, але ён прыходзіць у вёску часам. Дзеля чаго? Па-першае, каб папярэдзіць пра тое, што можа быць люты мароз, каб людзі падрыхтаваліся. У сучасных даследчыкаў ёсць меркаванне, што вобраз Зюзі звязаны з культам продкаў. І таму лічылася, што Зюзі ў першую чаргу дапамагаў бедным і абяздоленым сем'ям. Калі Зюзя бярэ сваю булаву і стукае па дрэвах, нават бывае па стрэхах хат, гэта прадвяшчала тое, што будзе вельмі моцны і люты мароз. Як я ўжо казала, Зюзя звязаны з культам продкаў, і каб яго задобрыць, каб яго ўлагодзіць, яго запрашалі на куццю. Першую лыжку куцці гаспадар прапаноўваў менавіта Зюзі. У розных рэгіёнах былі розныя рытуалы. Ці то першую куццю проста пакідалі ў прыгожай місцы, накладвалі прыгожай лыжкай, на вакно ставілі. Ці маглі вынесці на ганак, на крыльцо. Ці гаспадар абыходзіў дом разам з куцёй і пакідаў таксама на ганку адну першую лыжку. Што тычыцца вобразу Снягурачкі, то ў беларускай міфалогіі ён асобна не існаваў. Лічыцца, што гэты вобраз прыйшоў да нас з рускіх казак. Вось гэтыя вобразы снежнай дзяўчыны, гэта можна звязаць з вобразам самой прыроды, якая яшчэ ў зіму спіць, як маладая, неабуджаная прыгажуня, да? І яна потым ужо як бы так растваряецца ў весну, ў веснавой прасторы. Яна не тое, што памірае, а яна як бы перараджаецца. Марыя Рандарэвіч, Антон Філановіч, раніца студыя добрага настрою.